Вітаю вас, вы на канале Пара. Сутнасць працэсаў у Беларусі і вакол Беларусі, сцэнары развіцця падзеяў. Зеленскі напісаў да Пуціна адкрыты ліст. У дыпламатычнай форме, але ліст досыць прыніжальны. Давай без Трампа, без анкорэджаў. Спынім этую вайну. Ты і я. Вашыя гарады ўжо пылаюць, мы па іх б'ём па Санкт-Петербургу падчас эканамічнага форуму. А хутка запылаюць многія гарады. Ситуация для вас погоршится. И расейцы ухапіліся за эту магчымасць. Тут же сказали, что мы азнаёміліся, вось мы думаем. Ситуация для іх становится вельмі кепскай. Пакуль у адкрытую перад Зеленскім яны не прыніжаюцца, а перад Лукашэнкам, шукаючы магчымасці хоць нешта зрабіць для свайго паратунку, людзі Пуціна і сам Пуцін ужо гатовыя стаць на калені. Паглядзіце, як сітуацыя можа перакуліцца з галавы на ногі. Развярнуцца на 180 градусаў. Верасень 2020 года, першая сустрэча Лукашэнкі і Пуціна пасля выбараў. Лукашенко амаль што стаіць на каленях. Сцелецца перад Пуціным, дэстабілізаваны, баючыся за свой лёс, што ён вось у руках у Пуціна. І праходзіць час, праходзяць гады, Лукашенко дазваляе усталяваць у Беларусі прарасійскую пятую калону на выпадак, калі ён наважыцца на манеўры, расставіць на ключавых пасадах пракрамлёўскіх генералаў, а ў 2026 годзе, у чэрвені, ужо Пуцін і ягонае найбліжэйшае атачэнне фактычна просяць і просяцца ў Лукашэнкі стаяць перад ім на каленях. Што адбываецца? Давайте пра гэта пагаворым. Вось датычна гэтых прасільшчыкаў, якія гатовыя сцеліцца перад Лукашэнкам, давайте пачнем з Лаўрова, міністра замежных справаў Расійскай Федэрацыі. Вось афіцыйна абвесцілі на Еўразійскім эканамічным форуме ў Санкт-Петербургу, ці якая там назва, што Лаўроў збіраецца ў Беларусь. Вот важны візіт з 14 па 15 чэрвеня. Хоць Лукашэнкі не было на гэтым мерапрыемстве, яны паведамляюць, каб Лукашенко не саскочыў, не надзеў там ролікі, канькі, не пайшоў рубаць дровы замест сустрэчы з Лаўровым. Лаўроў прыязджае на аўдыенцыю. Той самы Лаўроў, які дапускаў абразы ў бок Лукашэнкі, не публічнае, называў бульбяным ласём, недаацэньваў, лічыў, што Лукашенко ніжэйшы за яго па статусе. Сёння едзе станавіцца перад Лукашэнкам на калені. Прасіць і прасіцца. Той самы Лаўроў, вы прыгадайце, які магчымы вынес вырак Макею, што это не наш чалавек, што скончылася забойствам Макея. І вось ён едзе прасіць і прасіцца. На прайшоўшым тыдні, што это было, здаецца, серада 3 чэрвеня, Пуцін прыслаў у Менск ворага Лукашэнкі, нумар 1, я б нават так сказаў, Мазепіна, галоўнага бенефіцыяра Уралхіма, куды ўваходзіць Уралкалій, канкурэнт Лукашэнак. Это ж шматгадовая вайна за ўплыў на сусветным рынку. Прытым, калі пачалася поўнамаштабная вайна ва ўкраіне, на Уралкалій паўнавартасныя санкцыі не ўвялі, на Белкалій увялі. І расейцы выйгралі канкурэнцыю пры дапамозе нашага земляшка Мазепіна. Гэта Мазепін ёсць увасабленнем той самай вежы Крамля, якая працуе і працавала супраць Лукашэнкі, якая спрычынілася да палітычнага ўзбуджэння ў Беларусі ў 2020 годзе і амаль што давяла Лукашэнку да магілы, я б нават так сказаў. І вось яны прысылаюць гэтага Мазепіна, выхадца з Менска, каб ён прасіў і прасіўся у Лукашэнкі. То бок ім нешта вельмі востра патрэбна, яны гатовыя станавіцца перад Лукашэнкам на калені. Я думаю, што Мазепін там абяцаў, што ледзьве давайте Уралкалій увойдзе ў Белкалій, давайте вяртаць беларускую калійную кампанію, будзем адсёгваць вам працэнт за продаж расійскага калію, толькі памажыце, Александр Ігорович. Ось як тады з Прыгожаным, калі быў мяцеж Прыгожана, вы змаглі яго ўработаць, уратуйце нас сёння. Далей сам Пуцін, паслухайце, ён жа не злазіць з Лукашэнкі. Ён жа на тэлефоне з Александром Григоровичем, як закаханы рамантычны падлетак са сваёй каханай. Праводзілі ядзерныя вучэнні, это што было, 21 траўня. Гаварылі да гэтых вучэнняў, там планавалі іхны сцэнар, вот этой паказухі. І пасля гэтых вучэнняў, як што прайшло. Потым
Еўразійскі эканамічны форум у Астане. Это ж літаральна прайшло там некалькі дзён. 3 дні яго там спрабаваў, прошваў Пуцін пра нешта. Лукашенко вярнуўся, і далей пайшлі тэлефонныя званкі. Вот. У момант, калі у цябе бомбяць у літаральным сэнсе Піцер, там праводзіцца важны для вас форум, госці выходзяць, у Піцеры салюты. У цябе толькі і спраў, што вот размаўляць з Лукашэнкам. І гэта ж тое, што мы бачым у публічным полі. То бок і Пуцін гатовы станавіцца на калені, прасіць і прасіцца. Што такое адбываецца? Чаму для расейцаў Беларусь настолькі важная? Што яны вот эту казырную карту хочуць сёння скарыстаць і лічаць гэта апошняй надзеяй? Першы фактар Украіна. Украінцы, канешне, скардзяцца, як у іх там все кепска з мабілізацыяй, як цяжка, якая складаная сітуацыя. Але ўпершыню з 23-го года, з лета 23-го года, калі чакаўся контрнаступ 2023, яны загаварылі, што на фронтах парытэт. Украінцы загаварылі зноўку пра пералом у вайне, у іх з'явілася свая балістыка, прытым робіцца на тэрыторыі Украіны. Але што там тая балістыка? Украінскія дроны б'юць па ключавых расійскіх гарадах. Украінскія дроны б'юць па нафтазаводах. Цана на нафту, сусветныя цэны, павысіліся вышэй $100 за барэль, а яны не могуць прадаваць. Украінцы лупяць па нафтазаводах і хоць трэсні, не могуць зарабіць. Поспехаў на фронтах няма, нават Данецкую вобласць, рэшткі гэтыя не могуць захапіць. Нешта там могуць узяць Канстанцінаўку, там, дарэчы, была база полка Каліноўская. І все. Не могуць дасягнуць у аператыўным і стратэгічным сэнсах нічога. Ганебная карцінка. За гэта блогеры крытыкуюць, таму і інтэрнэты там абмяжоўваюць у Расіі. Таксі не могуць выклікаць. Ютубы не працуюць, каб інфармацыя не разыходзілася, сітуацыя набліжаецца да дэстабілізацыі. А тут яшчэ і перспектывы эканамічнага крушэння. Лясне дык лясне. Ну і Лукашенко это разумее. Тут жа эфект на Беларусь, трэба ратавацца. І ў купе адсутнасць поспехаў, эканамічны крызіс, як паказвае гісторыя Расіі, прывядзе да краху пуцінска-ФСБшнай сістэмы. Зноў рэвалюцыя, зноў вайна белых з чырвонымі, смута, дэстабілізацыя, а можа быць увогуле распад Расіі, таму што вот гэтыя цыклы расійская імперія, потым Савецкі Саюз існаваў, разваліўся, тэрыторыі ўсё меншае і меншае, і вось ужо дайшла чарга да расійскай федэрацыі, не да імперыі, якая вось-вось можа разваліцца назаўжды, можа быць. Нешта такое, на нацыянальная дзяржава. Вось такая небяспечная сітуацыя для іх. Другі момант. Лукашенко збіраецца заключаць вялікія здзелкі з ЗША, а тут канкурэнты з'явіліся. Макрон выйшаў на сувязь з Лукашэнкам, у Макрона прачнуліся такія амбіцыі. Займаецца Арменіяй, займаецца Беларусю. Пра нешта перамаўляюцца нейкія ўгоды, магчыма, таму сюды ляціць Лаўроў, пераконваць не трэба, не ідзі, не паўтарай макеевскай лібералізацыі, мы хаўруснікі, сябры, выграбем, все будзе нармальна, але позна. І калі зноўку пачнецца сённяшняй сітуацыі, варыянт макеевскай лібералізацыі, і Беларусь, што б там хто не гаварыў, это будзе выглядаць як выхад з расійскай арбіты, то расійскай не да імперыі канец. І пуцінска-ФСБшнай сістэме. І каб уратавацца сёння ўвогуле, каб атрымаць нейкія мінімальныя перамогі, Пуцін і пуцінцы бачаць адзін-адзіны варыянт. Гэта казырная карта ў выглядзе Лукашэнкі і беларуская плацдарма. Для самых розных сцэнароў, для нейкіх маленькіх пераможных войнаў, магчыма, з паходам на Балтыю, што там у іхных хворых галовах за планы. Можа быць, каб беларускія братушкі, як яны думаюць, пайшлі на Украіну, адцягнулі войскі. Украіна багаліла на ўсходзе фронты. Такого кшталту там фантазіі. Альбо каб Александр Рыгорович дапамог Маскве з ударам ядравай зброяй, скажем, по Украіне, яна ж не ў НАТО. Тут пра такія рэчы, я перакананы, яны могуць думаць. А ў выпадку чаго удар не па Маскве, а па Беларусі. Вось такі хітры план. Вось што ім патрэбна. Змяніць вектор, ратавацца пры дапамозе Лукашэнкі, а ён не хоча. Пуцін просіць Лукашэнку, ну рабі штосьці, ратуй мяне, ратуй мою пятую кропку.
а ён нахабна дурыць, займаецца імітацыяй. Яны самыя штосьці спрабуюць, нейкую правакацыю кшталту разанскі цукар арганізаваць у Мазыры, нібыта украінцы ударылі. Пра што мы паведамлялі? Што там нешта рыхтавалася ў тым Мазыры вельмі страшнай, са страшнай карцінкай, каб у беларусаў выклікаць нянавісць і каб вот, як расейцы разлічваюць сваімі мазгамі, пашлі на Украіну помсціць. Ну, не разумеюць яны, канешне, беларускай душы, што тут людзі збольшага ўсё разумеюць. Прапаганда так не можа апрацаваць беларусаў, як там насельнікаў Расійскай Федэрацыі. Але і гэту, у тым ліку пры нашай дапамозе, і эту правакацыю ўдалося сарваць. Праўда, канал Пара ў Ютубе, я думаў, ён экстрэмісцкі. Аказалася, ён быў не экстрэмісцкі, толькі канал у Тіктоку, і нас экстрэмістамі пасля этого прызналі замест таго, каб даць ордэн. Такая вось гісторыя. Але правакацыя не прайшла, нічога не атрымалася. І што цяпер рабіць расейцам? Яны стаяць на каленях, просяцца. Нічога не атрымаецца. Дзейнічаць трэба было ў 24-м годзе, калі пачаліся першыя званочкі. Калі Лукашенко не захацеў увязвацца ў вайну з украінцамі, патушыў пажар, там, помніце, там, праверка боегатоўнасці, 24 год лета, кінуліся на украінскую мяжу. І вось тады, калі Лукашенко гэты пажар патушыў, у Расіі яшчэ быў шанец карыстаць сваіх пракрамлёўскіх генералаў, якіх навязалі Лукашенко, што-небудзь з ім зрабіць. Лукашенко іх аб'ягорыў, выстаяў. За гэты час правялі чысткі ў камітэце дзяржбяспекі. Пачысцілі шэрагі ад прарасійскіх. У іншых ведомствах. Всё прапрацавалі сваю спецаперацыю, праз пэўны час зоймуцца стейкхолдарамі прарасійскай пятай калоны. Там яшчэ хітраватыя людзі ёсць, якія ўжо перакінуліся назад да Лукашэнкі. Магчыма так. Нічога не атрымаецца ў вас з Лукашэнкам зрабіць. Вашыя войскі, Росгвардыі, там і гэтак далей, все завязлі ў вайне з Украінай. Увесці войскі ў Беларусь, там анексаваць сёння. Нерэалістычная задача. Всё, момант страчаны, нічога ў вас не выйдзе. Такім чынам у нас два варыянты. Што Лукашенко здурнее, здзіцініцца і зробіць тое, што просіць Пуцін, паўнавартасна зробіць. Но это азначае вайну ў Беларусі. Хутчэй за ўсё не будзе такога. Дай Бог, каб такога не было. Але нават калі такі сцэнар, это стане трыгерам. Беларусы не дурні. Беларусы вайны не хочуць. Беларусы збольшага, апроч розных негадзяяў, якія працуюць на вайскова-прамысловы комплекс і жывуць у матрыцы залатога унітазаў і там Расію падтрымліваюць, таму што зарабляюць пры дапамозе Расіі. Ёсць такія падонкі. Інакш не магу пра такіх сказаць. Не беларусы, а блядарусы. Але збольшага людзі не хочуць вайны. Ім это не патрэбна. І калі Лукашенко ўвяжацца в эту гісторыю, это можа стаць трыгерам для сур'ёзных закалотаў у Беларусі. Я в этом упэўнены. Калі ўжо ў Беларусі пачне выбухаць. Альбо Лукашенко не ўвяжацца і што-небудзь паспрабуюць з ім зрабіць. Все-таки паспрабуюць нейкую аперацыю па знішчэнню Лукашэнкі. І гэта трыгер. І яны да гэтага падрыхтаваныя. Сур'ёзныя змены. Альбо яму атрымаецца ажыццявіць манеўр. І што это будзе азначаць? Канец расійскай недаімперыі і ФСБшна-пуцінскай сістэме. А колькі ўжо гадоў таму Лукашэнку? Доўга не пратрымаецца. Проста фізіялагічна. У такой сітуацыі макеевская лібералізацыя дубль 2 ніхто не будзе дазваляць у Беларусі усталёўваць Паўночную Карэю, безумоўна. Таму і гэта прынесе змены. І такім чынам, улетку 26-го года я чакаю, што ў Беларусі пачнецца дынаміка. А любая дынаміка азначае змены. І сур'ёзныя змены. Я перакананы, што лета будзе цікавым.